Реорганизация и оптимизация. На парадку дня товариства «Динамо». Выборы кіраўнікоў областных советов. Апошні на чарзе Брэсцкі. Тут заняли посаду областной старшыня физкультурно-спортивного товариства и его наместник. Таварыства «Динамо» стаіць на парозе змен. Сярод задач, якія паставіў перад арганізацыяй кіраўнік дзяржавы, развіццё дзіцячага спорту і спорту вышэйшых дасягненняў, стварэнне матэрыяльнай базы, а таксама эффектыўнай вертыкалі кіравання. Поставлена была одна из таких серьезных задач – это обеспечивать самим себя. Поэтому мы стараемся сегодня это сделать. Мы сегодня построили, так скажем, уже структуру, выбрали всех председателей во всех областях. Сегодня есть люди, назначенные на должности. Завяршальным звеном стала Брэсцкая вобласць. Тут выбрали старшыню і наместніка старшыні абласной арганізацыйнай структуры БФСТ «Динамо». Пост старшыні заняў начальнік УУС Брэсцкага аблвыканкама Фёдор Балейка, які уже мае вопыт кіраўніцтва абласной структуры «Динамо» ў Магілёве. Основные усилия мы сосредоточим в своей работе прежде всего на подготовку сотрудников органов внутренних дел, ну и, конечно, на подготовку спортсменов высших достижений. А это, в первую очередь, начинается, естественно, с детской спортивной школы, с отбора детей, с организации обучения, с организации тренерского процесса. Поэтому все эти вопросы мы, в первую очередь, изучим, и потом уже будем в дальнейшем развивать свою стратегию и тактику по совершенствованию этих направлений. БФСТ «Динамо» адведзена асаблівая роля ў спартыўнай структуры краіны. На працягу дзесяцігоддзяў таварыства застаецца кузняй чэмпіёнаў. На 3 апошніх алімпійскіх гульнях дынамаўцы заваявалі 26 медалёў і неаднаразова дабіваліся перамог у міжнародных спаборніцтвах. Але, як адзначыў прэзідэнт рэспублікі, месца і роля аб'яднання ў рэспубліканскай сістэме фізічнай культуры і спорту да гэтага часу дакладна не вызначана. Адпрацоўваць механізм узаемадзеяння з іншымі спартыўнымі структурамі будуць у бліжэйшай будучыні. До канца года плануецца распрацаваць новы статут таварыства. Мария Вячорка, Александр Воронин, областные новины, Брест.